На телеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных адметнасцей и гістарычных фактаў. Вітаю вас! Сёння 10 мая. Спынімся на найбольш цікавых падзеях сённяшняй каляндарнай даты. Людзі, якія нарадзіліся раней сваёй эпохі. Што мы ведаем пра іх? Сухія гістарычныя факты, даты і лічбы, партрэты ў падручніках. Ведаем іх дасягненні, якія сёння для нас натуральныя і незаўважныя. Але мы наўрад ці задумваемся аб тым, як такія людзі жылі, што адчувалі, як да іх ставіліся навакольныя і чаго ім каштавала апантанасць сваімі ідэямі, якая змяняла жыццё ўсяго чалавецтва. Кар'ера доктара Рауса – гісторыя чалавека, які нарадзіўся значна раней сваёй эпохі. Імя яго – Францыск Скарына. Прайсці жыццёвымі сцежкамі знакамітага беларуса прапаноўвае прыхільнікам драматычнага мастацтва тэатр беларускай драматургіі. Сёння ўвечары на сцэне установы трагікамедыя «Кар'ера доктара Рауса» ў пастаноўцы рэжысёра Александра Гарцоева. У мемарыяльным музеі майстэрні Заіра Азгура адкрылася персанальная выстава графікі «Спалучаючы берагі» вядомага беларускага ізраільскага мастака Іосіфа Капеляна. Выстава прымеркавана да 80-годдзя майстра. На ёй прадстаўлена 30 графічных твораў, выкананых у розных тэхніках і створаных у перыяд жыцця ў Савецкім Саюзе і пасля пераезду ў Ізраіль. У творах мастак дэманструе найвялікшы ўзровень майстэрства, талент пластычна перадаць характар і стварыць яркі вобраз. Іосіф Капелян – мастак шматгранны і універсальны ў творчасці. На яго рахунку больш за 40 персанальных выстаў. Работы майстра знаходзяцца ў нацыянальных музеях многіх краін свету. З выставай «Спалучаючы берагі» можна пазнаёміцца да 17 мая. Памяці мастака-графіка Анатолія Тычыны прысвечана аўтарская праграма Александра Дамарацкага «Святло далёкай зоркі». Анатоль Тычыны – патрыярх беларускай каляровай лінагравюры. Ён працаваў у станковай і кніжнай графіцы, у розных графічных тэхніках, а таксама ў алейным жывапісу. У пошуках нацыянальнага стылю афармлення звяртаўся да традыцыі народнага мастацтва. Адной з вядучых у яго творчасці была тэма Мінска. Падрабязна пра знакамітага беларускага творцу раскажа праграма «Святло далёкай зоркі» заўтра, 11 мая ў 12 гадзін 20 хвілін. Мы жили очень счастливо, мы жили очень дружно. Анатолий Николаевич очень много работал, очень много ездил. Целый ряд работ по рекам Белоруссии. Много показывал труд человека. Очень любил город, очень любил Минск. На чарзе інфармацыйнае ўзбагачэнне цікавымі падзеямі, якія адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Пераначаваць у сапраўднай турэмнай камеры, але не страціць свабоду. Прапаноўваюць у Берліне. Некалі страшная установа былой ГДР цяпер ператварылася ў атэль. Інтэр'ер у нумарах вельмі просты, але ўсе дэталі тут нагадваюць пра свабоду. Незвычайны гатэль пад назвай «Іншы дом 8» адкрылі каля года таму за некалькі кіламетраў ад Александр-Плац. Калісьці гэты будынак служыў турэмнай бальніцай у гарадской калоніі Румельсбург. У часы нацызму сюды адпраўлялі так званых антысацыяльных элементаў. Пры камуністычнай уладзе утрымлівалі заходніх немцаў, якія дапамагалі ўсходнім уцячы ў ФРГ. Мы думалі, што зрабіць з камерамі, каб тут з'явіліся ванныя, пакоі, святло, рух, адкрытасць. Менавіта таму мы павесілі такія лямпы, спецыяльна паставілі ложкі ля вокнаў, дзе больш святла. У падвале гатэля ўладальнікі захавалі пакой цішыні, прызначаны для больш строгага ўтрымання вязняў. Тут заўсёды стаяць крэслы, ляжыць скрутак калючага дроту і гарыць свечка ў памяць пра невядомага зняволенага. Гісторыя будынка такая цяжкая, што мы захацелі пакінуць невялікае месца, дзе можна было б адлюстраваць тое, што некалі тут адбывалася. Вузкія камеры, прыбітыя да падлогі ложкі і сталы, маленькія шчыліны пад самай столлю замест вокнаў. Усяго гэтага тут ужо не ўбачыць, а расчыненая перад былой турмой брама, хоць і выглядае па-ранейшаму злавесна, але сімвалізуе свабоду, якую ніхто больш не абмяжоўвае. Выстава міфічных аўтарскіх лялек песні паўночных багоў працуе ў сталічнай гасцёўні Уладзіслава Галубка. Тэма праекта заснавана на скандынаўскіх сагах, славянскіх былінах, міфах і казках.
Прадстаўленыя творы маюць арыгінальны і унікальны стыль. Яны эпічныя і чароўныя, ваяўнічыя і чуллівыя, максімальна гістарычныя і адначасова сучасныя. Паказваючы багоў і герояў славянскага пантэона, мастакі-лялечнікі вялікае значэнне надаюць дакладнасці дэталяў, вывучэнню старажытных крыніц, культуры славян і скандынаваў. Наведвальнікі маюць магчымасць убачыць шэраг прэм'ерных работ, аб'яднаных тэмай легенд, чарадзейства і містыкі. Гэтая калекцыя «Лясная нечысць» вядомага майстра Ірыны Голуб-Чахаўской, чароўныя істоты Вольгі Котавай, акварэльныя пейзажы Сергея Сочнева і многае іншае. Адметнасць выставы яшчэ і ў тым, што ў яе рамках адбываецца цыкл лекцый па славянскай міфалогіі беларускага аўтара Аляксандра Аніскаўца. Наведаць і унікальную выставу і лекцыі можна да 4 чэрвеня. А зараз ад нашых калег даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі адбываюцца гэтымі днямі ў нашай краіне. У другі раз у Мінску праходзіць World Press Photo – міжнародная выстава найлепшых сусветных прэс-фота за мінулы год. Сярод 5000 фотографаў са 126 краін журы выбірае пераможцаў па 8 намінацыях. Пільныя і агульныя навіны, актуальныя тэмы, штодзённасць, людзі, прырода, спорт і працяглыя праекты. 80 000 фотаздымкаў і адзін абсалютны пераможца – Бурхан Эзбилиджи з Турцыі, які зрабіў серыю здымкаў падчас забойства Андрэя Карлава у мастацкай галерэі ў Анкары. Сярод актуальных тэм для фотографаў сталі сацыяльныя змены Кубы, праблемы бежанцаў і тэрарызму, барацьба за свабоду і асабісты чалавечы выбар. Журналісты з адчайнай мужнасцю паказваюць назіральнікам свет такім, які ён ёсць, і крыху больш, па-за зонай камфорту. Конкурс існуе 60 гадоў. У межах яго уручаецца ўзнагарода «Залатое вока» на фестывалі візуальнай журналістыкі. Увогуле, журналісцкая фатаграфія, ці яна пра грамадскія падзеі, палітычныя канфлікты ці з'явы прыроды, з'яўляецца неад'емнай часткай агульнага аповеду і адначасова асабістай гісторыі. Да 30годдзя Беларускага саюза музычных дзеячаў і 20годдзя міжнароднага грамадскага аб'яднання «Хрысціянскі адукацыйны цэнтр імя святых Мефодія і Кірыла» у канцэртнай зале «Верхні горад» сёння адбудзецца канцэрт старадаўняй музыкі. У праграме творы Антонія Вівальдзі «Поры года» і Джаванні Пергалезі «Старбат Матер», якія прагучаць у выкананні лаўрэата міжнародных конкурсаў студэнцкага хора Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі пад кіраўніцтвам Інэсы Бадзяка і струннага ансамбля Беларускага саюза музычных дзеячаў. У канцэрце прымаюць удзел салісты Нацыянальнага акадэмічнага вялікага тэатра оперы і балета Рэспублікі Беларусь Наталія Акініна і Тацяна Гаўрылава. Дакументальны цыкл «Дзённікі беларускага падполля» прысвечаны супраціву фашысцкаму рэжыму падчас акупацыі Беларусі. У ім гаворыцца таксама пра пераемнасць пакаленняў, роднасныя сувязі і сямейныя легенды, якія спалучаюць дзве эпохі. На нашым тэлеканале заўтра, 11 мая, у 13 гадзін глядзіце серыю, у якой распавядаецца пра дзейнасць магілёўскага падполля. Над зданиями развиваются фашистские флаги со свастикой. Слышится громкая немецкая речь. На улицах то и дело проверяют документы. Это оккупированный Могилев. 1941 год. 45 000 человек остались в захваченном немцами городе. У гомельскім палацы Румянцавых і Паскевічаў працуе выстава карлікавых дрэў Дмітрыя Віхарава «Бансай. Музыка застыла ў галінках». Бансай – гэта не столькі расліна, колькі твор мастацтва. З дапамогай дрота, вады, святла, тканіны і травы чалавек тлумачыць дрэву, чаго ад яго хоча. Гэта вялізная праца, бо толькі крапатлівай метадычнай работай можна прымусіць дрэва заставацца жывым, прыгожым і мініяцюрным. Пра бансай напісаны сотні кніг, ім займаюцца тысячы людзей. На сённяшні дзень адна з самых буйных калекцый у свеце знаходзіцца ў садзе японскага імператара. Некаторым раслінам тут каля 400 гадоў, і яны перадаюцца з пакалення ў пакаленне як найкаштоўнейшыя рэліквіі. Да Японіі нам далёка, але ж пазнаёміцца з бансай мы можам дзякуючы калекцыі Дмітрыя Віхарава. На выставе каля 200 цудоўных экспанатаў, якія гэтымі днямі можна ўбачыць на свае вочы ў палацы Румянцавых і Паскевічаў.
А беларускі дзяржаўны музычны тэатр сёння ўвечары мінчан і гасцей сталіцы запрашае на музычную камедыю «Вяселле ў Малінаўцы». Каларытная народная мова, сакавіты гумар, самабытныя характары герояў абумовілі шматгадовую папулярнасць камедыі, а пасля і аднайменнага фільма, які стаў шэдэўрам савецкага кінематографа. Да твора звярнуліся і ў нашым музычным тэатры. Пастаноўку ажыццявіў галоўны рэжысёр тэатра, заслужаны дзеяч мастацтва ў Расіі Міхаіл Кавальчык. Гэта шматлюдны, густанаселены спектакль з удзелам хору і кардыбалету, а таксама запрошанага калектыву, заслужанага аматарскага калектыву Рэспублікі Беларусь, ансамбля эстраднага танца «Гарэзлівыя агеньчыкі». Напярэдадні юбілейнага года беларускага кнігадрукавання Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі падвёў вынікі конкурсу «Францыск Скарына і сучаснасць». І ўжо некаторыя з п'ес пераможцаў атрымалі шчаслівае сцэнічнае жыццё. Адну з іх мы сёння ўжо ўзгадвалі. Гаворка ідзе пра спектакль «Кар'ера доктара Рауса». Гістарычна недакладная камедыя, які сёння ідзе на сцэне тэатра беларускай драматургіі. Пра спектакль гутарым з рэжысёрам-пастаноўшчыкам спектакля, мастацкім кіраўніком тэатра Александром Гарцуевым. Дзень добры, Александр Фёдорович. На сцэне РТБД прэм'ера спектакль «Кар'ера доктара Рауса» ў вашай пастаноўцы. Дарэчы, вы казалі, што адразу паклалі вока на п'есу. Ужо з першых старонак было зразумела, што гэта ваш матэрыял. Я знаём з многімі п'есамі пра Скарыну. Звычайна гэта такія гістарычныя, паслядоўныя, павествавальныя п'есы, а тут незвычайны кантэкст узнік. А як перанесці сёння гістарычны матэрыял у сучаснасць, каб усё ж захавалася культавасць такога героя, як Скарына? Культавасць героя. Якраз, можа быць, я з культавасцю гэтага героя у гэтым спектаклі і змагаўся. Ёсць такія сцэны, дзе ён іранізуе на сваім жа помнікам, які зараз стаіць перад нацыянальнай бібліятэкай. Наогул, вельмі многа іроніі. Такога кшталту, што як толькі постаць дзеяча пачынае бранзавець, то ён аддаляецца ад народа. І наадварот, калі гэты чалавек зразумелы праз 500 гадоў, калі ён сучасны моладзі, то значыць ён наш. Пра Скарыну вы казалі, што ён нарадзіўся на 2-3 стагоддзі раней, чым патрэбна. Як удалося гэта зразумець? Я думаю, што абсалютна дакладна ён быў чалавекам, які нарадзіўся раней сваёй эпохі, таму што хлопец глыбока правінцыйнага горада Полацка, які захацеў вучыцца, які захацеў нешта ведаць і разумець і рабіць, на той час вельмі перадавое. Ну, гэта пасланнік з другога часу. Дарэчы, п'еса для вас пра гісторыю, сучаснасць, будучыню ці ўвогуле па-за часам? Канешне, яна не пра час той, не. Яна пра сённяшні час. Яна пра нас, пра людзей, якія маюць свайго нацыянальнага героя, і як яны да гэтага героя ставяцца. А ці патрэбна ў гэтым выпадку асоба менавіта Скарыны? Ці герой мог стаць знакавы для гісторыі чалавек увогуле? Асабліва для Беларусі абсалютна тое самае, што зрабіў Юрый Гагарин там 50 гадоў з лішнім таму. Не можа быць побач для нас фігуры па значэнню. Блізка, уявіць сабе, 500 гадоў прайшло. І фігура толькі вырастае, не губляецца ў пластах стагоддзяў, яна не сыходзіць кудысьці ў тень. Потому што мноства значэння фігуры Скарыны для беларускага народа пашыраецца, яго ведаюць усе. Гэта сапраўды той герой, які можа аб'яднаць усю нацыю. Наогул, спектакль мы зрабілі такі саркастычны. Я недзе такое чытаў, што калі нацыя ўжо здольна па-добраму смяяцца над сваімі нацыянальнымі героямі, значыць, нацыя ўжо саспела, вызрала, як кажуць. Дзякуй, Александр Фёдорович, і шчаслівага сцэнічнага жыцця доктару Раусу. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь-3», але і на нашым YouTube-канале. Да сустрэчы!